Добрага ранку, сябры. Прывітанне. Салют. Чаму вы абодва такія надзьмутыя? Зноў пасварыліся? Ай, не хочу про гэта гаварыць. Не хоча, таму што сам вінаваты. У чым? Бо ні на што не здатны. Кася, што ты такое кажаш? Наш Лесік лепшы ў свеце. Дзякуй табе, Настя. Ага, лепшы. А хто не можа ні аднаго разу мячик злавіць? Усю гульню сапсаваў. Я яму так і сказала: няўклюда ты, Лесік. Так і сказала? Ага. А ён, бач, ты пакрыўдзіўся. Хіба можна на праўду крыўдзіцца? Ведаеш, Кася, я Лесіка разумею. Калі б мне такія словы сказалі, я б таксама пакрыўдзілася. Чула? Але чаму? Каб табе стала зразумела, прапаную эксперымент. Згодная? Згодная. Тады вось табе заданне. Назови літары ў слове «сонца» па парадку. Зможаш? Ха, лёгка. С-О-Н-Ц-А. Всё. Малайчына, якая ты разумнічка ў нас. Дзякуй. Табе спадабалася, як я цябе пахваліла? Вельмі. Ад тваіх слоў мне нібы цяплей зрабілася. А цяпер, Касечка, больш складанае заданне. Ага. Назови гэтыя ж літары ў адваротным парадку. Паглядзім, ці атрымаецца ў цябе. Сумняваешся? Ну, ёсць крыху. Так, сонца. Апошняя літара А, а перад ёю якая? Н? Ха, не вуч. Ой, не, літара С, а потым О, Не, недарэка ты, Кася, літар не ведаеш. А чаго ты мне крыўдныя словы кажаш? Недарэка, невуч. За іх я і разгубілася, і настрою больш няма. Не буду болей нічога называць. Пакрыўдзілася. А то не. Вось так і я за твоих крыўдных слоў пакрыўдзіўся. Я ж не думала, што дрэнныя словы могуць так збянтэжыць. Нічога не атрымліваецца, думкі разбягаюцца. Разумееш цяпер, чаму я мячик усё губляў і губляў? Так, оказывается, добрыя словы падбадзёрваюць, а дрэнныя крыўдзяць. Правильно. Трэба заўсёды сачыць за тым, што кажаш. Добра. Лесічак, прабач мне, калі ласка, за тое, што я цябе абзывала. Я болей так не буду. Ты самы лепшы. Ну добра, прабачай. Ура! Памірыліся? Вось і добра. А цяпер давайте мульцік глядзець. Давайте. Мультик поглядели, я пайшла. А ты куды? На рыбалку. Але ж на рэчку без дарослых хадзіць нельга. А я не на рэчку. Ну, я разумею, што нельга. А куды? Зусім недалёка. У наш ванны пакойчык. Я ўжо і ваду ўключыла. Кася, так ты ў ванне збіраешся рыбу лавіць? Ну так. Ты жартуеш, мусіць? І зусім не жартую. У мяне там ужо і рыбкі цацачныя плаваюць. Іх я і буду лавіць. Во, придумала. Што гэта? Нібы вода льецца. Так гэта ж у ванне. Я ж кажу, набіраю. Дык вода уже праз край пералівацца пачала. Мы суседзяў заліем. Трэба хутчэй закрываць краны і вычэрпаць ваду. Эх, Кася, Кася, як ты толькі да гэтага дадумалася? Не ведаю. Сябры, а вы пакуль мульцік паглядзіце, мы хутенька. Пабеглі. Што ж я нарабіла? Ну а теперь давайте гулять. Давайте, а ў што? У мою любимую гульню. У веру, не веру. І я вельмі люблю ў яе гуляць. Толькі давайте спачатку нагадаем правілы для нашых гледачоў. Добра. Я буду называть фразу, а вы павінны адказаць, верыце вы мне ці не верыце. Той, хто правильно адгадае, той пераможца. Усё зразумела. Першыя два пытання для вас, Кася і Настя. А трэцяе будзе для нашых гледачоў. Згода. Пачынай ужо. Кася, ці верыш ты, што бываюць алоўкі з вітамінамі? Час пайшоў. Што? Алоўкі з вітамінамі? А на што? Яны для таго, каб маляваць. Сябры, вы са мной згодныя? А што вы кажаце? А, и вы не верите? Лесик, я готовая. Не бывает таких алоўкаў.
І дарма ти не повірила. Алоўкі з вітамінамі сапраўды выпускаюць у Кітаі спецыяльна для тых дзяцей, якія любяць іх грызці. І малююць, і вітамінаў набіраюцца. Ничто себе! А яны смачныя. Ой, я так само хочу паспрабаваць. Лепей не трэба, бо ў нас такіх алоўкаў не бывае. Толькі зубкі сапсуеш. Ой, шкада. Цяпер пытанне для цябе, Настя. Я гатовая. Ці верыш ты, што совы не ўмеюць варочаць вачыма? Час пайшоў. Ніколі не задумвалася. Але я бачыла, як яны шыі варочаюць. Можа, якраз таму, што вачыма не ўмеюць? Рызыкну. Лесік, я веру. І гэта сапраўды так. Совы не ўмеюць варочаць вачыма, затое могуць павярнуць галаву ажно на 270 градусаў і аглядзець усё вакол. І вочы ў іх вялізныя, як талеркі. Ура, я адгадала! Цяпер пытанне для нашых гледачоў. Так, але перш чым задаць яго, паўторым умовы. Акрамя правільнага адказу, у вашых лістах, сябры, абавязкова павінен быць яшчэ і малюнак ілюстрацыя. Бо лісты без малюнкаў не улічваюцца. Затое пераможцы атрымаюць падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». Дасылайце лісты нам па адрасах электронным добраранок.tv@gmail.com Ці па паштовым 220 807, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Лесік, дык якое ж пытанне да нашых гледачоў? Вось яно. Сябры, ці верыце вы, што ў тундры растуць грыбы вышэйшыя за дрэвы? Ого! Хіба такія грыбы бываюць? Я б ні за што не паверыла. А няхай хлопчыкі і дзяўчынкі самі адкажуць. Вось мы і даведаемся, ці згодныя яны з табой. А нам застаецца толькі чакаць. І глядзець працяг мультфільма пра бегемота, які баяўся прышчэпак. Ну і смешны гэты бегемот, такі вялікі, а маленькай прышчэпачкі баяўся. І, як аказалася, дарма. Добра, што ўсё добра скончылася. Так, а зараз самы час паснедаць. Частуйцеся, калі ласка. Ух ты, дзякуй, Кася, ням-ням. Пачакайце, а ручкі памыць? Ну што? Яны ў нас нічым не вымазаныя. Налятай! Ну не, Настя правильно кажа. А садавіну ты, Кася, хаця б памыла? Не, яна ж выглядае такой чыстенькай. Касечка, ты жартуеш? Не, а што такое? Ой, Кася, Кася, на нямытай садавіне і гародніне, як і на нямытых ручках мікробаў процьма. Памятаеш, як у аднаго нашага сябра жывоцік балеў? Памятаю, я некалькі дзён на вуліцу не выходзіў. Гэта ўсё з-за таго, што паленаваўся памыць ручкі і яблык. І ты так хочаш? Зусім не хачу. Тады хутчэй усё мыць, а пасля ўжо толькі снедаць. Ага, толькі спачатку з гледачамі развітаемся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сустрэнемся зранку У нашым добраранку! Бывайце, сябры!